Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Ну што ж, вы бачыце, я змяніў імідж на агента 007, таму што у нас будзе у эфіры зараз размова з агентам 006 ці 005. Ну, а можа быть 001. Таким чынам, вітайце, я просто стараюся яму адпавядаць хаця бы знешне і ў вобразе. Таму музыка, фронтмен гурта НРМ Піт Павлаў у нас у студыі. Прывітанне, Піт. Прывітанне, Зміцер. Ну, мне ўсё ж таки прасцей будзе працаваць у звычайных акулярах, а не ў гэтых, хаця я так разумею, больш стылёва і па-раковаму я ў іх выглядаю, але тым не менш. Як справы? Ну, справы, як звычайна, в Варшаве мы не ўдома, мы працуем крышачку болей, чым звычайна, крышачку в больш аўральным рэжыме, таму што вы все ведаеце, у нас ёсць такі лёгкі псіхоз, ну і ідзе вайна, таму яна яшчэ і вайна цісне, але калі вось гэта все, ну, все это прамовіць, то, в прынцыпе, внутры гэта все добра. Слухай, я, можа, памыляюся, паправ мяне ў такім выпадку, але мне падаецца, што чагосьці вось такога новага ад цябе, ну, досыць даўно не было чуваць. Я ведаю, ты такі працаздольны хлопец, там фантаніруеш рознымі ідэямі, песнямі і ўсім астатнім, а тут нешта вот апошнім часам, ну, вот колькі месяцаў, калі вот нават даўжэй, ні новых песень, ні новых кліпаў, ні ўжо не кажучы пра новыя альбомы. Што было і ці пераадолеў нарэшце гэта вот? Дзякуй за пытанне. Насамрэч, это дзіўная рэч. Я столькі зрабіў вось за гэты час, што мне ўнутры мяне здавалася, што я працую болей, чым все астатнія беларускія музыкі разам. Я зрабіў матэрыяла на 5 ці 6 альбомаў. Але маеш рацыю, я нічога не выдаваў. Яно ўсё ляжала ў такой вялізнай скарбонцы, я ўсё шукаў, ну, нейкую адпаведны час, адпаведную падзею, адпаведны нейкі рэкламны трюк, каб пачаць паказваць. Адзіная рэч, якую я паказваў пасля нашай рэвалюцыі, якую я паказаў, гэта был альбом «Зброя золата кабеты». Ну, першая рэч, якая была выдадзена пад такім назвай Піт Павлаў. Это невядома, што это назва гурта майго новага ці нейкага увасаблення, але яно зараз выдаецца просто пад назвай Піт Павлаў. Вось. Был выдадзены гэты альбом. Але пагадзіся, і даволі доўга ты над гэтым альбомам працаваў, некалькі гадоў. Можна казаць, больш за 10. І гэта таксама, ну, такая... Ён быў вельмі хутка зроблены, але дарабляўся, даводзіўся, дацягваўся да нейкага внутры мяне існуючага стана досыць доўга. І наша рэвалюцыя, вось гэтыя падзеі па ўжо фінальным выданні, яна адсунула, спыніла, і толькі ў 22-м годзе ён быў выдадзены. У яго не было адпаведнай рэкламы, таму што ўсё адбывалася хутка, хаця ў мяне атрымалася зайграць нажыва з нашымі беларускімі музыкамі для польскай тэлевізіі. У самы Новы год на Сільвестра, у гэтую сільвестровую ноч, уся Польша мела шчасце бачыць малавядомага для Польшы артыста з гэтым кантрабандысцкім праектам, прымытніцкім праектам «Зброя золата кабеты». Але з тых часоў, вось 22-го года, сапраўды нічога не выходзіла. Хаця, яшчэ раз скажу, на перадвыданні знаходзіцца яшчэ 5 альбомаў. 5, уявіце сабе. Вось і песню з аднаго з іх, ужо предвосхищае твоё наступнае пытанне, песню з аднаго з іх я выдаў літаральна днямі. Типа дзень таму, 2 дні. І вось тут унізе, вось тут мне абяцалі, Еврорадыё абяцала мне па-сяброўску размясціць наўпроставую спасылачку, бо круціць кліп яны не будуць, але спасылачку абяцалі размясціць, і яна вось тут вісіць. Ну, сапраўды, справа ў тым, што на Ютубе залітую песню мы круціць не можам, папросту потым нашу трансляцыю Ютуб заблакуе за выкарыстанне чужога контенту, хаця вось гэты хлопец, які напісаў гэтую песню, сядзіць тут у студыі, но для Ютуба гэта не мае ніякага значэння, і таму мы далі ўсё ж таки не
спасылочку конкретно на песню, але калі зайсці у опісанне, мы далі спасылку на YouTube канал Піта Павлова, да які вы заходзіце і адразу першае, што вы знаходзіце, гэта песню, кліп на яго новую песню. Ну і безумоўна, калі вы адкрыеце, скажем, опісанне на гэты анонс, дакладней, нашага стрыма на старонцы на сайце Еўрарадыё, то тут ужо прасцей. Тут вы можете паглядзець, я адразу падшыў, вось бачыце, ужо і здымачак свежага Піта Павлова, і вот тут спасылачка на наш стрым, а вось тут спасылачка адразу на кліп, наўпрост. Так што заходзьце альбо на сайт Еўрарадыё, альбо на наш YouTube трансляцыю, дзе в опісанні можна выйсці на YouTube канал Піта Павлова. Дарэчы, як развіваецца твой YouTube канал? Мой YouTube канал развіваецца вельмі слаба. Напэўна, гэта звязана з тым, што людзі асацыююць мяне з максімальнай ступенню экстрэмізма. Я скажу, што я, напэўна, яшчэ не прызнаны афіцыйна экстрэмістам, і падпіска на мой канал, нават з Беларусі, не вядзе да ніякіх наступстваў. Але лайкаць і каментаваць трэба, канешне ж, асцярожна, але падпісацца, напэўна, можна без всякіх перашкодаў. І я бы вас попрасіў, хто можа падпісацца, просто ў якасці выканання сваёй грамадзянскай абавязка, падпішыцеся. Мне гэта вельмі дапаможа, вам это нічога не будзе каштаваць. Да, вот подписывайтеся, вам гэта нічога не каштуе, а Піту прыемна будзе. Ну і ўсё ж таки павелічэнне ахопу, гэта таксама важна, таму подписывайтеся на YouTube канал Піта Павлова, ставьте свае падабаечкі, націскайце на званочак, каб не прапусціць прэм'еры наступных песен і кліпаў. Ну і расшэрвайце, каб як мага больш людзей пазнаёмілася з творчасцю Піта, паслухала яго новыя і старыя песні. Ну і безумоўна, не забывайцеся про YouTube канал Еўрарадыё. Расшэрвайце нашыя размовы, калі для вас гэта бяспечна. Піт, ну што ж, давай уже, можа быць, перайдзем да такой музычнай паўзы. Так, ці пазней. Мне прыемна, што гэта ўжо другая песня, якую я прадстаўляю з тваёй дапамогай нашим гледачам. Першая была, калі ты памятаеш, пасля майго выхада, вось гэта знакаміцейшага майго выхада, які все бачылі, які культавага, я б нават сказаў. Да, які ўжо мне не належыць, ён ужо частка гісторыі нашай агульнай. Как сказал Міша Козырев, нейкі мужчына выйшаў нават перад шэрагам ОМОНа, нейкі мужчына і выканаў вось гэтую знакаміцейшую песню «Тры чарапахі». Я здзіўляюся этих расійскіх журналюгаў геніальных. Просто в 2 кліка ён бы знайшоў, што гэты мужчына мае непасрэднае дачыненне да гэтай песні. Асабліва мне здзіўляе у дадзенай сітуацыі, я не ведаў гэты момант, але я просто не глядзеў фільм, але я просто потым чытаў таго ж самага Козырова, мы з ім сябры ў Фейсбук, і ён піша, што перад публікацыяй, выстаўленнем гэтага фільма ён даў яго паглядзець сваім беларускім сябрам. Ну, ўжо беларускія сябры, якія там потым выказвалі нейкія заўвагі па гэтым фільме, і ён іх выпраўляў, ну, не пазнаць Піта Павлова, я думаю, што не маглі. Вот чаму гэта не здарылася, тут же, конечно, пытаннічкі. Ну, у меня няма ніякіх пытаннічкаў. Все зразумела. Я думаю, что это зразумелая, это сістэма. Ведаеш, расійскія журналюгі запрашаюць для сваіх размоваў вядомых ім расійскамоўных беларускіх выканаўцаў. Гэта просто нормальное ставленне расійскай імперыі да нашай маленькай, жалкай, вось гэтай нейкай незразумелай, вельмі сімпатычнай у шкарпэтках на лавачках. Вот это все, что адзінае, што можна ад іх пачуць і даведацца. Ну, нейкая вот это, и потом нейкі мужчына выйдзе, там песню заспявае. Караці кажучы, не нейкі там мужчына, а можна сказаць, эпоха. Піт Павлов у нас будзе прэзентаваць сваю новую песню. Зараз возьме гітару. Ну, хацеў пазней, але пасля такога... Слухай, ну мы можем паўтарыць. Я упэўнены, што можем паўтарыць. Дык вось, першая песня, якую я прадстаўлял у цябе тады, пасля этого знакамітага выхада, была песня «Точыць», якая таксама была прадстаўлена днямі на маім YouTube-канале. YouTube-канале таксама, але, здаецца, на бэнд-лінку. Яна яшчэ не мае на ўсіх платформах, яна мае назву «Точыць», калі ты памятаеш. Памятаю. Ну, давайте яе і пачнем. Нагадаем людзям, вот як это ўсё было. Хочаш 2 песні? Ну, а шо нам?
Значит, зараз мы будем рабіць аўтарскі паўтор, песня «Точыць». Добра. Паўтор прэзентацыі. Паўтор прэзентацыі ўжо 5гадовай даўніны. Точыць вільготную сцежку на твары, долу збягае сляза. Губляюць абрысы дзіцячыя мары, думкі вяртаюць назад. Паглядзі вось так, сустракаюць нас на мяжы былыя сябры. І ты яшчэ верыш, што ўсё гэта жарты, што ўсё будзе як заўжды, як вчора. А я хачу верыць, што гэты дзень не стане чарговым днём. З шэрагу шэрых, пазбаўленых сэнсу, забітых лухтою, а потым мы ўсе памрэм. Кропля да кроплі, струмень к струменю, точыцца каля. Не вывернуць колы, моцна трымае пракрастынацыя. А я проста веру, што гэты дзень не стане чарговым днём. З шэрагу шэрых, пазбаўленых сэнсу, забітых лухтою, я веру, ты можаш пачаць. Ты можаш сысці з каляі, ты можаш пачаць мяняць законы гульні, ты можаш пачаць. Ты можаш сысці з каляі, ты можаш змяніць законы гульні, ты можаш пачаць. Точыць вільготную сцежку на твары, долу збягае сляза. Прагаворана, прапета, абмеркавана, зафіксавана абзац. А я проста веру, што гэты дзень не стане чарговым днём. З шэрагу шэрых, пазбаўленых сэнсу, згубленых в часе, згубленых в свеце. А я проста веру, што гэты дзень не стане апошнім днём. Што будуць яшчэ і золкі, і ранкі, і вочы твае, і толькі потым мы памрэм. Ну вось песня «Точыць», прэзентацыю якой Піт рабіў амаль 5 гадоў таму у нашай студыі мінскай на Карла Маркса 15. Зараз мы паўтарылі гэтую, умоўна кажучы, прэзентацыю просто для стварэння такого настрою. І Піт, я вярнуся да пачатку нашай размовы. Вот ты сказаў, што цягам працяглага часу, выбачайце за тавталогію, ты пісаў, працаваў, напрацоўваў матэрыял, нічога не выдаваў, але 5 альбомаў на падыходзе. Ці не заблытаўся ты з ім? Вот пішаш новую песню, у які альбом гэта ідзе? Які з 5? Вельмі проста. У мяне ўключаецца гэты персонажы, ад якіх пішуцца альбомы. Напрыклад, альбом «Зброя золата кабеты» не мог бы быць напісаны, просто не мог бы быць напісаны, калі б не быў створаны ўнутры мяне вось гэты кантрабандыст, якога вы можете ўбачыць у кліпах, дарэчы. Я граю як бы вось гэтага чалавека 100гадовай даўніны, і зараз, як не дзіўна, я кожны дзень магу параўноўваць, што адбываецца зараз на беларуска-польскім памежжы, вайне з бальшавікамі, тады з бальшавікамі, а зараз з Расіяй наўпрост. Як адбываецца сёння гэтыя падзеі, што робіць Захад, што робяць беларусы акупаваныя, што робіць Украіна і што было 100 гадоў таму. І гэта вельмі такая прыемная рэч і вельмі прыемны гэты персанаж. Я пачынаў працу, калі мне было меней год, і мой персонаж быў маладзейшы, і на вокладцы крыху маладзейшы вось гэты кантрабандыст. Але зараз, калі я пішу вось гэтыя сцэнары, я
все падпарадковваю пад чалавека, які мог бы ўжо пайсці на пакой, альбо ўжо весці больш спакойны такое жыццё, але вымушаны захоўваць спартовую форму, і ментальную форму, і фізычную форму, і рыхтавацца да больш такіх сур'ёзных падзеяў, быць гатовым да таго, каб взяць просто в руки зброю. І той мой персонаж майго веку, 100гадовай даўніны, і сучасны мой персонаж, то бок я сам. Вось, калі казаць пра НРМ, то калі б мы не захавалі НРМ, натуральна, больш такіх бы песень просто не было б напісана. Але таму, што НРМ ёсць, пішуцца песні, якія як бы адпавядаюць НРМу. Яны падобныя, ментальна падобныя на тое, што заўсёды было. Яны НРМаўскія. І вось, напэўна, вы адны з першых, хто пачуе пра тое, што альбом НРМ новы гатовы, цалкам гатовы, ён ляжыць у мяне на выданні, на перадвыданні. Ён уже запісаны. Ён не просто запісаны, ён уже зведзены, адмайстраваны і гатовы. І зараз я не магу змясціць спасылку, але будзе на беларускім рэсурсе Гронка, вы, напэўна, чулі. Я хацеў рабіць на польскай зжутцы, але беларусы мяне выперадзілі, і яны зрабілі свой уласны такі рэсурс, дзе збіраць вось гэтыя краундфандинги. Ён мае назву Гронка, і я заклікаю ўсіх карыстацца нашым рэсурсам, можа яго дасканаліць, і я прыняў ад іх прапанову менавіта ў іх распачаць збор. На што мы будзем збіраць грошы? Мы будзем збіраць вашыя грошы ад вас на тое, калі хтосьці з вас захоча мець нейкі механічны носьнік, напрыклад, CD, як не дзіўна, людзі любяць CD. Можа, вы захочаце мець вініл, дастаткова, каб 50 чалавек захацелі мець вініл, і мы выдадзім вось гэты невялікі наклад 50 штук для вас. Таму што магчымасць такая ёсць, але укладаць грошы без ваша... Это будзе так званая талака, ці падпіска, як раней рабілі беларусы, на Дуніна Марцінкевіча, напрыклад, адукаваныя людзі замаўлялі кніжкі, а потым ім прысылалі, і яны атрымлівалі ў сваіх сядзібах, вось в гэтых засцянках, атрымлівалі гэтыя кніжкі і чыталі. Тое самае будзе з маім гэтым маёй этой Гронкай. НРМ запісаў для вас альбом сваім класічным складам на сёння, тым, які застаўся. Вы все ведаеце пра змены, якія адбыліся ў гурце, ужо 18-19 год таму, але людзі все ніяк не могуць прызвычаіцца да гэтых зменаў. Вось, і гэты альбом, ён гатовы. Я раней не мог абвесціць вот это все, таму што заўсёды чагосьці не было. А зараз я ўпэўнены, што ён, напэўна, ўвосень будзе. Добра. Ты можаш хаця бы сказаць штосьці дакладнае ў тым сэнсе, калі ж распачнецца збор на Гронцы? Вся падрыхтоўчая работа зроблена. Яны все вельмі мне дапамаглі. Напэўна, зараз вось гэты пас на маім баку. Але я уезжаю в тур еўрапейскі, з якога вярнуся на самым пачатку лета. То бок весь травень я буду ў туры, пра які ты таксама ведаеш, таму што мы некую частку майго тура, я далучуся да цябе, а ты далучышся да мяне. Мы правядзем разам 2 канцэрты. Вось. І адразу, калі я вярнуся з тура, магчыма, першы тыдзень лета я павешу гэтую спасылку, мы палічым, колькі мусіць каштаваць кожны лот, разумееце, бо могуць людзі, напрыклад, просто кінуць, не ведаю, 5 злотых. А на 5 злотых, напэўна, можна набыць паштоўку. А хтосьці захоча кінуць 1000 злотых. І тады ён атрымае і кашульку, і CD, і атрымае білет на канцэрт, і вініл, я не ведаю. Там яшчэ мне прапанавалі такія экзатычныя лоты, напрыклад, вячэра з Пітам Павлавым. Я не супраць з кімсьці павячэраць, калі хтосьці захоча за гэта закінуць нейкія грошы на выданне нашага альбома, калі ласка, разумееце, але я магу з вамі і так павячэраць без гэта. Это просто такая, як бы, гульня в зоркі, таму што я сабе не адчуваю такой звышзоркай за абед, з якой трэба, як з Дональдам Трампам, заплаціць $5 мільёнаў в Мара-Лага. Я чуў, што ў яго ёсць такі лот. Калі вы хочаце паабедаць з Дональдам Трампам, вы просто спакойна плаціце $5 мільёнаў,
і прыязджаеце да яго, і он вас пачастуе барбекю, напэўна, там, ці можа рябчыкаў які-небудзь там дасі. Калі мы кажам про прэзентацыю новай песні, яна у які альбом уваходзіць? Яна вот это Піт Паўлаў, гэта НРМ, гэта яшчэ нешта трэцяе ці пятае? Гэта 6-й альбом, які зараз знаходзіцца ў напісанні. Першую песню з гэтага альбома вы ўжо чулі, гэта песня «Точыць». Ён пішацца вельмі павольна. Гэта такія песні, але ён можа быць дапісаны проста вельмі хутка, таму што ў мяне ёсць ідэі музычныя. Я зараз сабе абмяжоўваю ў так званай творчасці. Я баюся этого слова, таму што яно зацяганае. Я сабе абмяжоўваю, проста гэтыя песні сапраўды невядома куды ўстаўляць. Яшчэ трэба тое ўсё павыдаваць. Вось. Але гэта будзе альбом, напэўна, першы альбом Піта Павлова, які будзе называцца «Піт Паўлаў» і вот альбом. І гэта будзе не вось гэты мюзікл «Зброя золата кабеты». Гэта будуць проста вось такія рок-песні. Яны крыху спакайнейшыя, чым НРМ, спакайнейшыя. Яны адпавядаюць нейкаму вось новаму стану Піта Паўлова, і яны будуць выконвацца іншымі музыкамі. Вось у мяне ёсць у Варшаве гэтыя музыкі. Дарэчы, вы іх маглі бачыць. Яны гралі все у Чалава. На некаторых выпусках Чалага яны там чаліліся, яны гралі вось гэтую, я это называю шизгару. Калі людзі граюць, нейкія вось гэтыя чужыя песні. А са мной яны граюць свае песні. Не чизгару. Добра, давай уже не будем марнаваць час і прымушаць людзей хвалявацца. Прэзентуй, нарэшце, ужо новую песню. Песня мае назву, крышку зацягную тут. Гэта песня, скажу так, вельмі надзвычайная для мяне, таму што яна зроблена ў стылі басанова. Чаму выкарыстоўваецца стыль басанова? Каб замаскаваць досыць сумны тэкст, вось гэтую лёгкасць і танцавальнасць басановы. І вось гэта тут. Гэты гачык тыповы для басаног, яны заўсёды спяваюць хо-ба-ла-ла-ла, альбо там ла-ла-ла-ла-ла. Яны заўсёды выкарыстоўваюць такія рэчы лацінаамерыканскія. А тут гульня словаў. Па-польску ту, гэта па-беларуску тут. І вось на гэтым пабудаваная песня. І так слухайце новую песню. Прокладаю тут маршрут падчас вайны. Цяпер выгнанні тут, цэнтры Варшавы. Прокладаю тут маршрут падчас вайны. Цяпер выгнанні тут, цэнтры Варшавы. Варшаве вясна, Варшаве любоў, а літаральна за рогам і льецца кроў. Прокладаю тут маршрут падчас вайны. Цяпер выгнанні тут, цэнтры Варшавы. Нас зацягвае магутны вір, адсюль ні берагу, ні броду не відаць, і не прадказаць, і не зразумець сэнсу. Нас зацягвае магутны вір, адсюль ні берагу, ні броду не відаць, і не прадказаць, і не зразумець. Варшаве вясна, Варшаве любоў, а літаральна за рогам і льецца кроў. Прокладаю тут маршрут падчас вайны. Цяпер выгнанні тут, цэнтры Варшавы.
Варшаве вясна, Варшаве любоў, а літаральна за рогам і льецца кроў маіх сяброў. Пракладаю тут маршрут падчас вайны, цяпер выгнанні тут, тут, цэнтры Варшавы. Вось такая новая песня у Піта. Дарэчы, пра новыя маршруты мы зараз таксама пагаворым. А мне просто цікава, Піт, вот так шмат часу сыходзіць на запіс альбому, і ты сам сказаў, вот як мяняўся твой кантрабандыст, на вокладцы ён яшчэ такі маладзейшы, зараз ужо больш вопытны, больш сталы, больш зведаўшы. Піт 20-го, нават 22-го году ад Піта сённяшняга як моцна адрозніваецца? Ну, я пазбыўся некаторых сваіх ілюзіяў. Сапраўды тады, вось 16 жніўня падавалася, што мы перамаглі. Ментоў на вуліцах не было, яны ўсе стаялі побач з палацам Лукашенка і страшна баяліся мяне з гітарай. Я памятаю, што калі я тады я ўжо расказваў табе, што я бачыў, што ім страшна, што яны мой выхад з гітарай расцэнілі як это яны там назвалі своеасаблівы штурм. Вось я пашоў на штурм. Уявіце, чувак з гітарай выходзіць супраць некалькіх сотняў амапаўцаў, узброеных да зубоў. Вось. І, канешне, яны просто нас баяліся. І Лука тады уляцеў, яго не было, бо ён баяўся, што мы зараз варвемся і будзем дзяліць яго на залаты батон. Вось. І мне падавалася, што гэта перамога. І ўсім падавалася. Я памятаю, нейкі расійскі журналюга стаяў на балкончыку гатэля Мінск, і ў яго ліліся слёзы, бо ён казаў, вось як перамагае народ дыктатуру. Гэта было ягонае шчырае ўражанне, і ва ўсіх было такое ўражанне, што ўсё, гэта перамога, што пасля гэтага не можа нічога быць, вярнуцца назад, што рэакцыі не будзе такой. Вось і гэтых ілюзіяў я пазбыўся. Ну, а яшчэ больш страшнае пазбаўленне ілюзіяў, бо мне падавалася, што ўкраіну падтрымліваюць шчыра, што вось, даюць тое, што могуць, проста не ўсё ёсць, ці там яшчэ не да канца разумеюць, а зараз вылезае тое, што яны дакладна ўсё разумелі, а яны проста не хацелі перамогі Украіны, і яны проста за кошт Украіны знясільваюць Расію. І вось гэта гульня, яна, канешне, просто разбурае маю уласную свядомасць, таму што, вось як в этой песні, там гінуць сапраўды мае сябры, а Европа пакуль што яшчэ не зразумела, што вось гэта наступны крок, што прыйдзецца вцягвацца в эту мясарубку. І што пакуль ёсць кім перамагчы Расію, але хутка не будзе. Ну, а ўсё гэта на тваю творчасць як уплывае? Непасрэдна, бо вось в гэтым новым альбоме НРМ там, я пазбегаю тэкстаў такіх наўпроставых, да? Я пазбегаю слова «вайна», я пазбегаю слова якіх-небудзь заклікаў, бо мне здаецца, што гэта добра для плакатаў, для вокладак, для нейкіх акцыяў, для збора грошаў, але, напрыклад, для песень гэта заўсёды кепска, таму што вось гэты песні напісаныя вельмі актуальна, яны не перажываюць вось гэты момант, яны яшчэ падчас выканання ўжо састарываюць, яны ўжо непатрэбныя, таму непасрэдных заклікаў няма. Напрыклад, з'явілася песня «Палае», якая, дарэчы, была ўпершыню выканана ў палку Каліноўскага, і хлопцам настолькі спадабалася, што яны нават зараз выкарыстоўваюць яе, калі агучваюць свае баявыя. Вось яны дасылаюць мне заўсёды новыя вось гэтыя фільмы, дзе яны удзельнічаюць у нейкіх баявых дзеяннях, і падкладам з'яўляецца вось музычнае тло, это песня «Палае» з будучага вось новага альбома НРМ. Ну і там, дарэчы, вось в гэтай песні
ну, тут просто все просякнута гэтым новым адчуваннем. Ну і так са мной адбываецца ўвесь час. Слухай, Піт, я гляжу тут у Тэлеграме, у нашем Тэлеграм-канале Еврорадыо под спасылачкай на наш стрым ёсць пытанне, я б нават сказаў так, там цэлы спіс пытанняў да цябе. Тут как бы чалавек вельмі цікавіцца і тваім жыццём, і тваім лёсам, тваім творчасцю, усім астатнім. Я просто зачытаю, ты можа там штосьці адкажы, таму што адказваць на ўсё гэта будзе вельмі доўга. З аднаго боку, з другого боку, на шэраг пытанняў ты ўжо адказаў. Просто цытую. Якія сёння у вас тэксты ў галаве? Вы любіце горад, чаму гарадскія? Як пальцы пасля столькіх гадоў на гітары? Як заставацца беларусам у выгнанні? Якія думкі наконт новых песен? Як ваша жыццё? Якія адносіны з Лявонам, Алесем з БН і другімі рокаўцамі? Як асабістае жыццё? Як трэніроўкі пад мастом у Варшаве? Калі чакаць новых твораў, люблю вас, з вялікай павагай адношуся да вас. Карацей кажучы, усяго ў кучы, што-небудзь адкажы. Ну, адкажу, на што захачу. Па-першае, каб сачыць за мной, я зараз заняўся сваімі соцсеткамі і я завальваю ўсіх контентам. То бок я расказваю про тое, што адбываецца. У мяне даволі шмат всяго адбываецца. Вось, напрыклад, зараз, вось гэтую секунду вісіць выстава мастачкі, якая са мной шчыльна супрацоўнічае, якая намалявала все малюнкі для гэтага кліпа, і нават ідэя вось гэтай мапы, гэта яе ідэя. Мастачка Святлана Баева. І вось зараз вісіць яе выстава, на якую вас всіх запрашаю, яна будзе до 21-го вісець. Ёсць такая беларуская прастора па вуліцы Гожа, 41, ці па-польску Хожа, бо яны ўжо вось гэтае Г фрыкатыўнае згубілі, яны кажуць Хожа 41, і там трэба набраць двоечку, вам адчыняць, і вы паглядзіце выставу, і на маім канале паглядзіце, яе ўжо наведалі чыноўнікі з Чын-Чын Channel. Можете паглядзець, там 2 ролікі, вельмі смешна, яны далі такія трапныя заўвагі, і я напісаў інструментальную музыку да вось гэтых свеценых вандровак, 2 інструментальныя п'есы, якія можна паслухаць в яе фільміках, і напісаў одну інструментальную п'есу для сваёй вандроўкі ў Аўстрыю. Гэта, напрыклад, вось гэтая частка майго мозга, яна пачала пісаць інструментальную музыку, такую фонавую музыку для музычных відэа, для нейкіх вандровак, якую можна падкласці, напрыклад, нават яна магла на тле гучаць вось нашай размовы, магла бы ціхенька гучаць вось гэтая музыка. Вось тэксты, ну вы чулі, напрыклад, вось тэксты, якія яны просто зрэз нашага жыцця, на мой погляд, для мяне, гэта просто пра нас. Дарэчы, я хацеў нават распачаць такі хэштег тут-тут, кожны з вас можа выйти ў цэнтр горада, паставіць, я выкладу зараз, вот выкладу для вас гэтую песню без словаў, вы можете яе ўключыць з Ютуба, слухаць яе, ці нават включыць з аднаго тэлефона, а з другога запісаць, напрыклад, вось штосьці такое. Пракладаю тут маршрут падчас вайны, цяпер выгнанні тут, у цэнтры Гельсінкі, альбо у цэнтры Вільні, альбо у цэнтры Рыгі, у цэнтры Талліна, альбо яшчэ Балоніі, Рыма, Барселоны. Сан-Франциско цяжка будзе вымавіць, упісаць. У цэнтры Сан-Франциско, у без цэнтры, у Сан-Франциско, напрыклад, у Лос-Анджелесе. Піт хоча замуціць вось такі чэлендж. Уже мучу. Вось, калі хочаце, просто бярэце, включаеце з аднаго тэлефона гук без майго спева і з гары спяваеце і ўстаўляеце тое месца в Австраліі, в Амерыке, у Гішпаніі, у Італіі ці ў Нямецчыне, дзе вы зараз знаходзіцеся. І потым я збяру вас у нейкае агульнае відэа і выкладу
у сябе в інстаграмчыку. Ну, і ваш Піту будзе прасоўванне яго песні, а вам будзе прыемна, што убачыце сябе дзе-нибудь вось у такім відэафармаце. Дарэчы, калі ўжо загаварылі пра розныя гарады, давай больш падрабязна пра свой еўрапейскі тур. Калі выбіраешься, куды выбіраешься, ну і можа па канкрэтных датах, гарадах. Ну гэта вельмі вось зараз вельмі істотна. Зараз всю вашу увагу чакаю. 22-го Гельсінкі. Першы раз в Фінляндыі. Мне казалі, што там амаль ніхто з нашых яшчэ не быў, таму я спадзяюся, што по маіх слядах поедзе. Я был. По маіх слядах поедзе вся плеяда наших дзеячоў, хто ездзіць з канцэртамі. З Гельсінкі я на пароме пераплываю 23-го Таллін, потым 24-го Рыга, 25-го Вільня. Потым мы пераносімся на Кіпр. На Кіпры, я спадзяюся, будзе некалькі канцэртаў, потому что там запланаваны такія на вольным паветры цэлы дзень актыўнасці з дранікамі, з мастер-класамі мастацкімі і канцэрцік. Вось. І будуць яшчэ такія кватэрнікі больш зачыненыя. Сачыце там за ўнутранай кіпрскай рэкламай. З Кіпра я пералятаю у Галляндыю, гэта Гага і Амстэрдам, і адтуль я зраблю некалькі выездаў. Запланаваны пакуль што канцэрт в Дюссельдорфе 10-го, ужо траўня. Вось. Потым мы з табой сустрэнемся ў Італіі, гэта Балонія і Рым. Не падумайце нічога, не тое, чтоб мы сустрэнемся з Пітам, там вот прызначылі такую романтычную сустрэчу, просто там вот беларусы Італіі запрасілі нас зладзіць такую літаратурна-музычную імпрэзу для беларусаў Балоніі і Рыма. Выбачайце, што я перабіваю, больш падрабязна, просто 17-го мы будзем разам з Пітам у Балоніі, а 20-го у Рыме. Гениально. Ну, я лічу, што это будзе романтычная сустрэча, просто ў яе не будзе... З беларусамі Італіі. Так, з беларусамі Італіі. Вось. Была яшчэ прапанова ад Зміцера зайграць разам у Ніцы, але я адмовіўся, але на вялікае шчасце мяне замясціў яшчэ больш вядомы артыст, так што страты ніякай беларусай Ніцы не атрымаецца. Яшчэ адзін нейкі мужик, якога ў гэтым разе завуць Лявон Артурович Вольскі. Таму 22 траўня мы з Лявоном Артуровичем будзем у французскай Ніцы. Так што сачыце таксама і за былым фронтменам НРМ, вельмі істотным для нашай музыкам Лявонам. Вось, пасля Італіі я поеду в Австрыю, гэта будзе Інсбрук, в гэтым разам в Вену заязджаць не буду. І вось пасля вось гэта Інсбрука, тут я зараз звяртаюся для ўсіх беларусаў. Я магу заскочыць да вас, напрыклад, у Чэхію, я магу заскочыць в Чарнагорыю, але вы мусіце праявіць нейкую ініцыятыву, бо я просто ўжо стаміўся арганізоўваць сам сабе канцэрты, мне дапамагаюць, і калі вы звярнецеся зараз да мяне, то мы сплануем, напрыклад, я магу адтуль, просто з Інсбрука, пераехаць альбо в Браціславу, альбо в Прагу, там, дзе вы сядзіце і хочаце са мной сустрэцца. Вось. Но яшчэ ўжо ідзе зараз гаворка, можа я вярнуся ў Нямецчыну, бо ў Нямецчыне вельмі шмат беларусаў і вельмі шмат гарадоў, дзе я мог бы сыграць. Вось, але гэты канцэрт яшчэ не запланаваны. Але ўжо нават тое, што маем, гэта ўжо шмат вельмі маецца, таму я зычу Піту удалага еўрапейскага туру, распісанага фактычна на 2 месяцы, што ў сённяшніх умовах для беларускіх музыкаў, ну гэта сведчанне актыўнасці, творчага поспеху, ну і ўвогуле прызнання. Ну, спадзяюся, што вы прыйдзеце, што вас будзе ось колькі ёсць там, мне кажуць, у некаторых у нас всего-то кажуць, напрыклад, 500 беларусаў. Так прыйдзіце ўсе 500 яшчэ. Ну ладно, 498 да. Можете прыйсці. Прыйдзіце са сваімі сябрамі мясцовымі, і это будзе сапраўды вау. Дарэчы, гэта сапраўды вельмі важна. А ці атрымліваецца пашырыць сваю канцэртную дзейнасць, сваю аўдыторыю, беларускую нашу супольнасць, нашу бурбалку беларускую? Слухайте, ну яны все прыводзяць сваіх жонак, каханкаў,
і гэтак далей яны прыводзяць мясцовых. Мясцовыя з'яўляюцца выпадкова у барах, у якіх мы граем. І калі яны чуюць, прынамсі мяне, яны падключаюцца. Все вельмі подключаются. Я могу на мясцовых мовах таксама нешта сказаць, на ангельскай больш-менш, на нямецкай больш-менш, але нават на іншых мовах могу 2-3 слова, я рыхтуюся. Вось яны далучаюцца, і в прынцыпе кола магло б пашырыцца, але яшчэ раз скажу, гэта больш за ўсё залежыць ад нас саміх, от ад беларусаў. Таму што чым больш таким грувасткім, заўважным выглядае артист, тым лепей ён успрымаецца мясцовымі. То бок ім трэба давесці, што это вот значная асоба, што это значнае з'явішча. Тады яны ж, не разумеючы мовы, не ведаючы этого человека, яны мусяць даверыцца вам. А вы мусіце ўжо давесці, данесці нейкім чынам, наколькі значная для вас прыехала асоба. Асоба сапраўды значная. Ну і дарэчы, я ведаю па сабе, што Піт валодае шмат такімі мовамі і фактычна на любой мове можа сказаць «Жыве Беларусь». Не ведаю, на ангельскай ёсць лонгліф, так званы лонгліф Беларусь. Да, гаворыцца вельмі проста. «Жыве Беларусь». Жыве. Дарэчы, мяне паправіў аднойчы, вось мой сябра, амерыканец, ён мяне паправіў, бо я по-старому так кажу Белорашан, Беларусян. Мне амерыканец кажа. То бок, дарэчы, наша прага аддзяліць сабе ад Расіі нават вымаўленні вось гэта назвы нашай краіны, яна прынесла плён, і людзі, якія хочуць быць паліткарэктнымі, яны вымаўляюць Беларусян, Беларусь, а не Беларас. І як раней было по-ангельску, просто в транскрипції. Слово «белорас» доволі образливое. І «белорашен» — это просто, як додаток до «рашен». Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што з намі ў студыі ў нашым эфіры быў музыка, фронтмен гурта НРМ Піт Паўлаў. Так што сачыце за абвесткамі і не прапускайце яго і канцэртаў падчас найперш яго еўрапейскага туру і кураса, які распачынаецца ўжо праз некалькі дзён. Ну і безумоўна за яго новымі песнямі, новымі кліпамі. А для гэтага подписывайтеся на YouTube канал Піта Паўлава, ну і на ўсе яго іншыя сацыяльныя сеткі. Дзякуй вялікі. Не забывайте подписываться на YouTube канал Еврорада і на наш YouTube канал Навокал. Ставьте падабайкі, расшэрвайце, калі для вас гэта бяспечна. Да сустрэчы. Да пабачэння. Жыве Беларусь. Жыве вечна. Сябры, праект «Беларусь Tomorrow» яднае прадукцыю шматлікіх беларускіх медыа, і яго ўжо можна глядзець са спадарожніка. Як гэта зрабіць, шукайце ў апісанні да нашага відэа.